Вітаночки, ну что, гуляемся мы з ноулайтами гэтымі. Зараз покажу вынік, што у нас атрымалася. Тое, што мы зрабілі звонку. Так, па-першае, чаму рабілі менавіта праз выключальнікі, якія бесправадныя? Таму што так атрымалася, што на гэтую ўсю тэрыторыю быў заведзены толькі один кабель. Вось. І зрабіць выключальнікі тут не было магчымасці. Бо замовнік хацеў дзесьці вось тут. Ну, карацей кажучы, ён яшчэ не вызначыўся, і таму, каб не порціць вось гэтае аздабленне, мы вырашылі зрабіць праз бяздротавыя выключальнікі. Ну і зараз я вам пакажу прыклады таго, як яны працуюць. Па-першае, мы засвяцілі вось такую альтанку, прымацаваную да крыльца. Вось. Адна клавіша у нас уключае брашкі, яны звычайныя, а другая уключае гірлянду на столе. Вось. Лампы тут дэміруемыя, таму гэты вось выключальнік дазваляе рабіць павелічэнне. Зараз покажу. Памяншэнне. На тэлефоне не бачна. І павелічэнне свету. Ось як. О. Чык. Чырык. Выконваецца гэта праз блокі сілкавання, якія мантуюцца. Ну тут один блок мы першы схавалі за першым свяцільнікам і шлейфам пашліся да кожнага. А да гэтага вось там паставілі скрыню і ў яго схавалі гэты блок. Ну і другая частка гэта сама, гэта вось тэраса. Брашкі. Опа. І ось той свет. Тут замовнік не давёз лямпачак. Сюды вось астатні трэба ўставіць. Ось. І будзе таксама прыгажосць. Ось. Свяцільні тут дэміруемыя. Ось. Таксама, таму што лямпачкі ў іх з дымерам. Ну, спецыяльна набывалі, каб можна было дэмірувати. Не ведаю. Тэлефон чамусьці не перадае, як яна дэміруецца. Ось яна. Опа. Чх. Ну, карацей кажучы, можна выставіць тую самую якасць, якая вам патрэбна, і з ёй пасля гуляцца. Я, канешне... О, ну, карацей кажучы, тут трэба пагуляцца. Можна выставляць, бо пры дняўным свеце недобра бачна. Ну, карацей кажучы, вы зразумелі. Ну і таксама з гэтымі вісюлямі са столі. Таксама дэміруецца. О, мінімальна. Ось, ну і таксама. Ось, блокі сілкавання ад іх таксама мы ўжо не хавалі. За брашкамі, бо тут не хапала месца. Там не рызыкнулі зверху. Паставілі таксама ось там у скрыні. Іх там 3 стаіць. Дарэчы, усе блокі гэтыя ноулайтаўскія працуюць у двух рэжымах. Проста як выключальнік, укл-выкл, і як дымер. Ось, і каб зрабіць дэміраванне, трэба там невялічкія маніпуляцыі правесці. У сувах блокі такія, трэба проста заціснуць клавішу, пачакаць, каб яно пераключылася у рэжымы. А у СУ проста выкусіць перамычку. Ну і, канешне, заізаляваць канцы. Ну, а трэці блок гэта свяцільні у прыступках. Хоп, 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 хоп. Карацей кажуць, ну, адзінае, што яны так не дэміруюцца і вельмі лупяць у вочы. Мне здаецца, што трэба заматаваць вось гэтае шкло, каб не так лупіла, бо ноччу, калі сыходзіш, нічога не відаць. Ну, ось таксама ўсё працуе дакладна і без памылак. Ось такая прыгажосць атрымалася. Ты задаволены? Конечно. Какой труд проделан? 3 дні. 3 ночи. Да. Так, мы тебя баліся, каб гэта зрабіць. Таму што вось гэта ўсё трэба было працягнуць не разбіраючы. Ну і тут таксама. Ну і тут. Ну і там. Ну там просто мы нацягнулі дрот. Дзякуй Богу, мы ў гэтым спецыялісты. Ось і на яго, на гэты дрот павесілі гірлянду.
Ось, ночью, конечно, буде, напевно, лепей виглядати. Так яна пакуль не зразумела. Ось, ну і гэтые так само прасвідравалі. Все, агляд скончаны. Я ведаю, што шмат хто супраціў такога вырашэння. Я таксама, лепей, конечно, не фізічны кабель, каб быў, ну, выключальнік. Взяў яго, падключыў і без усякіх гэтых ось як это, кастылей. Ось, але тут справа ў тым, што будзе дадавацца яшчэ асвятленне. І ўключэнне гэтых ось свяцільнікаў будзе з 2, 3, а можа і 4 месяцаў. Таму, каб не рыць нанова усю пляцоўку, зроблено было так. Ад'ё.